Што за плюшкі патрэбныя Лукашэнку, які сябар збіраўся яго прадаць, а таксама што вядома пра пагрозу выбухаў у беларускай сталіцы. Вітаем, сябры! Гэта наша Ніва і зараз мы ўсё вам раскажам. Нечаканыя інсайды. Блізкі сябар Лукашэнкі збіраўся яго прадаць. Гаворка тут ідзе пра Міхаіла Гуцырыева, чалавека шматлікіх талентаў і шматлікіх бізнесаў. Ён зарабіў мільярды на гандлі нафтай, а ў Беларусі займаўся калійнымі ўгнаеннямі. Зразумела, што ў нашай краіне ў такі бізнес можна ўвайсці толькі з асабістага дазволу Лукашэнкі, і з ім у Гуцырыева былі вельмі блізкія адносіны. Бізнесмен нават быў на таемнай інаўгурацыі свайго сябра ў 2020 годзе, і праз такое сяброўства трапіў пад жорсткія еўрапейскія санкцыі яшчэ да пачатку вайны ў 2021 годзе. Акрамя таго, Гуцырыеў вядомы і іншымі сваімі талентамі. Ён піша вершы і тэксты для расійскай папсы. Песні на яго словы выконвалі Стас Михайлаў, Наташа Каралёва, Дмітрый Баскаў і нават сама Алла Пугачова. Але ж цяпер падобна сяброўства Гуцырыева і Лукашэнкі пад сур'ёзнай пагрозай. Прычына ў публікацыі чэшскіх журналістаў са спасылкай на закрытыя дакументы чэшскай паліцыі і спецслужб. Па іх версіі, Міхаіл Гуцырыеў у 2022 годзе спрабаваў прадаць захаду сакрэты Лукашэнкі і Пуціна. Пасярэднікам у таемных перамовах выступалі чэшскія спецслужбы і двайны агент з Грузіі, які уладкаваўся ў нацыянальны цэнтр па барацьбе з арганізаванай злачыннасцю ў Празе. Як паведамляюць журналісты, гэты спецслужбіст з Грузіі дапамог Гуцырыеву двойчы сустрэцца з прадстаўнікамі Федэральнага бюро расследаванняў ЗША пасля пачатку вайны. Мільярдэр прапаноўваў амерыканцам інфармацыю аб планах Владзіміра Пуціна і Александра Лукашэнкі і прасіў у адказ зняць з яго заходнія санкцыі. Але здзелка ў выніку не адбылася, і санкцыі з мільярдэра так і не знялі. Прапагандыст Ігар Тур у эфіры АНТ расказаў пра затрыманне нейкага хлопца з псіхічнымі праблемамі. Па версіі сілавікоў, гэты тэрарыст-адзіночка планаваў цэлую серыю выбухаў у беларускай сталіцы. Здзейсніць свае страшныя планы ён хацеў напрыканцы 23 года. Магчымымі месцамі павінны былі стаць Свята Духоў кафедральны сабор, БНТУ, чыгуначны вакзал і гандлёвыя цэнтры Дана Мол і Галерэя. Таксама разглядаліся іншыя варыянты, у тым ліку гандлёвыя цэнтры Палаца, Замак, Арэна Сіці і пераходы ад станцыі метро Купалаўская да Кастрычніцкай. Спярша выканаўца нібыта планаваў учыніць расстрэлы і выбухі ў школах і дзіцячых садках, аднак пазней пашырыў маштабы на месцаў масавага збору людзей. Усе свае намеры ён нібыта сам старанна запісваў у нататніку. Дзеля выканання тэракту псіхічна нестабільны хлопец, маўляў, самастойна вырабіў выбуховае прыстасаванне па інструкцыях з інтэрнэту. Па версіі прапагандыста, яно было фактычна гатовае да выкарыстання. Але ж юнак быў затрыманы і цяпер знаходзіцца ў псіхіятрычнай бальніцы. Праўдзівая гэта гісторыя ці не, сказаць цяжка, бо з аднаго боку за прапагандыстамі не заржавее прыдумаць чарговую байку, каб лішні раз папалохаць народ перад выбарамі. Але ж на АНТ да гэтай гісторыі хоць і прыплятаюць украінцаў і апазіцыю, але іх не абвінавачваюць, што ў сённяшняй сітуацыі з'яўляецца своеасаблівым ускосным аргументам на карысць яе праўдзівасці. Ну і ў працяг тэмы пра прапаганду і яе версіі. У тым жа сюжэце показалі затрыманне амапаўцамі жыхара Магілёва. Прошу обратить внимание, как нежно работает ОМОН, чтобы старушку не поранить и даже не толкнуть и не напугать. Я хожу. Аккуратно, Руслан. Ладно, не буду я. Ее аккуратно. Милиция, Тише, спокойно. аккуратно, Отойдите, спокойно. справа, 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 справа. На землю лег, быстро! На колени! На колени, быстро! Стоять здесь, стоять здесь. Женщина, есть еще кто-то дома? А что Женщина, такое? стойте здесь. Есть еще кто-то дома? Никого нету дома! Что вы хотите? Никого нету! Вот он есть. А что он сделал? Как его зовут? Как бы, что он сделал? Чисто комнату! Аказалася, што гэта працяг гісторыі магілёўца Кандрычына, які парэзаў двух губазікаўцаў. Новы затрыманы аказаўся знаёмым таго Кандрычына, таму па яго і прыйшлі. Па версіі сілавікоў, дома ў мужчыны знайшлі патроны і літаратуру пра выраб зброі. Прычым гэта ўжо другі затрыманы сябар Кандрычына. Што будзе далей, незразумела. Магчыма, гэтых прыяцелей будуць судзіць проста за захоўванне зброі, а магчыма, з Кандрычына і яго знаёмых будуць таксама ляпіць тэрарыстаў.
Тым часам беларус стаў ахвярай сапраўдных тэрарыстаў. 1 кастрычніка ў Яфе, старым раёне Тель-Авіва, двое мужчын, звязаныя з КамАЗ, адкрылі агонь па выпадковых людзях. Загінулі 7 чалавек, яшчэ 16 былі параненыя. Тэрарысты ў выніку былі забітыя. Аказалася, што сярод пацярпелых быў і 27-гадовы беларус. Хлопец не так даўно па палітычных прычынах пакінуў радзіму. Падчас тэракту ён атрымаў сур'ёзныя раненні. Куля ўвайшла яму ў жывот, па шляху зламала рэбры і выйшла цераз горла. Але, нягледзячы на гэтыя траўмы, хлопец застаецца ў прытомнасці і з дапамогай іншых можа перасоўвацца на інвалідным вазку. На шчасце, прагноз па рэабілітацыі ў хлопца пазітыўны. Чаго хоча Александр Лукашенко? Парадку, страху і плюшак. Праваабаронцы і былы палітвязень Леонид Судаленко пагаварыў з прапагандыстам Юрыем Васкрасенскім, якому ўнутры рэжыму даручана курыраваць справу палітвязняў і нават дазволена без наступстваў кантактаваць са СМІ і дзеячамі, якіх самі ўлады абвясцілі экстрэмістамі. І вось што нагаварыў Васкрасенскі ў гэтай размове. Па-першае, лукашэнкаўскі прадстаўнік не хавае, што беларуская ўлада чакае таго, што ёй прапануе захад пасля памілавання часткі палітзняволеных. Таму нібыта і не адпускаюць чарговую партыю вязняў. Цытата Васкрасенскага. Ніякіх партыяў няма, таму што няма ніякіх плюшак. Патрэбная плюшка. Мы чакалі плюшку. Плюшак няма, і таму партый пакуль ніякіх не разглядаецца. Канец цытаты. Пры гэтым падкрэсліваецца, што вядомыя вязні тыпу Бабарыкі, Калеснікавай, Бяляцкага і іншых, калі і выйдуць на волю, то самымі апошнімі. І тое гэта магчыма толькі ў абмен на вельмі тлустую прапанову. Гэта таксама выраз Васкрасенскага. Напрыклад, Лукашэнку мусіць прапанаваць зняццё ўсіх санкцый і адкрыццё паветранай прасторы для беларускіх самалётаў. Таксама беларускія ўлады хочуць, каб да іх прыехаў на паклон нейкі высокапастаўлены прадстаўнік захаду. Напрыклад, той жа міністр замежных спраў Польшчы Радаслаў Сікорскі. І тут зноў цытата Васкрасенскага. Ён сядае ў машыну ці на нейкі самалёт, бярэ нейкі падарунок Лукашэнку, біблію ВКЛ якую-небудзь, прыязджае і цісне руку. Тут ад сябе патлумачым. Такі момант вельмі важны для Лукашэнкі, бо нібыта будзе значыць прызнанне яго кіраўніком Беларусі з боку заходніх краін. Ну і апошняе. Разважаючы пра сённяшнюю логіку Лукашэнкі, Васкрасенскі кажа так, зноў цытата. Любой цаной парадак. Парадак і страх. Займайцеся чым хочаце, толькі не лезьце ў палітыку, інакш тут можа паўтарыцца Украіна. Канец цытаты. У Беларусь зноў заляталі расійскія дроны-шахеды. І зноў у той жа час, калі ў небе быў Лукашенко. 3 шахеды каля 12:55 заляцелі з Чарнігаўскай вобласці Украіны. Як паведаміла маніторынгавая група «Беларускі гаюн», 2 з іх рухаліся курсам на Гомель. Яшчэ адзін зайшоў у раёне Лоева і рухаўся ў напрамку Хойнікаў. Роўна тады ж у паветры быў верталёт Лукашэнкі, які накіроўваўся паўднёвым курсам з рэзідэнцыі Азёрны ў Астрашыцкім гарадку. Далейшы лёс беспілотнікаў пакуль невядомы, але адзначым, што гэта ўжо другі такі выпадак, калі шахеды залятаюць якраз падчас палётаў Лукашэнкі. Рубрика «Даўно вас не бачылі». На выбарах 25-го года можа з'явіцца знаёмы твар. Гаворка ідзе пра Ганну Канапацкую. Да 20-го года яна імітавала палітычную дзейнасць, а на тых прэзідэнцкіх выбарах стала адным з кандыдатаў-спойлераў. Тады ні ў каго з экспертаў не было сумневаў, што яна не сабрала патрэбных для рэгістрацыі 100 000 подпісаў, бо фактычна іх і не збірала. Тым не менш, Канапацкую зрабілі кандыдаткай у прэзідэнты і нават у выніковым пратаколе паставілі на 3-е месца, вышэй за іншых кандыдатаў-спойлераў Андрэя Дмітрыева і Сергея Чэрачня. У выніку Канапацкай намалявалі трошкі больш за 1,5% галасоў, але ж калі пачаўся гвалт сілавікоў і пратэсты, яна проста знікла. Яна нікога не падтрымлівала, нікога не асуджала, проста ціхенька чакала, чым усё скончыцца. І калі праз пару месяцаў стала зразумела, што Лукашенко утрымае ўладу, то Канапацкая аб'явілася зноў. Прычым з папрокамі ў бок Ціханаўскай і абяцаннямі стварыць сваю партыю. Пасля была яшчэ пара-тройка рытуальных выступаў, але ў цэлым ніякай публічнай дзейнасці яна не вяла, што, пагадзіцеся, дзіўнавата для чалавека, які лічыць сябе палітыкам, яшчэ нядаўна нават балатаваўся ў прэзідэнты. Апошнія гады Канапацкая увогуле нідзе не свяцілася, але цяпер у мінскіх каляпалітычных колах з'явіліся чуткі пра яе другое прышэсце. Маўляў, спадарыня Ганна гатовая зноў сыграць ролю спойлера Лукашэнкі на выбарах 25-го года.
Замест зарплаты катаванней. Двое замежнікаў прыехалі ў Мінск у пошуках працы. Падобна, што з адной з краін паўднёвай Азіі. Нікуды уладкавацца мужчыны так і не змаглі, але сустрэлі свайго земляка, які і паабяцаў дапамогу. У выніку мужчын адвезлі ў прыватны дом у мінскім раёне, дзе забралі пашпарты, мабільныя тэлефоны і каштоўнасці, а пасля паведамілі, што яны знаходзяцца ў закладніках і для вызвалення іх сваякам цяпер трэба заплаціць выкуп. Затым пачаўся жах. Мужчын збівалі палкамі па галаве, прыціскалі да целаў гарачы прас і тушылі аб іх цыгарэты. Відэа катаванняў злачынцы дасылалі сваякам закладнікаў. Сваякі няшчасных перавялі выкуп па курсу больш за 30 000 беларускіх рублёў. Толькі тады закладнікаў адпусцілі, але пашпарты і асабістыя рэчы ім так і не вярнулі. Калі мужчыны звярнуліся па дапамогу, справай заняліся сілавікі. Вядома, што падазраваных ужо затрымалі. Усе яны выхадцы з паўднёвай Азіі. Цяпер усе яны знаходзяцца пад вартай і ім пагражае да 15 гадоў пазбаўлення волі. Жудасная гісторыя адбылася на Салігоршчыне. Там мясцовая блогерка знайшла ледзь жывых шчанюкоў і амаль забітага дарослага сабаку. Жанчына кажа, што сабак збівалі камянямі, а іх маці павесілі. Дваіх шчанюкоў змаглі выратаваць ветэрынары. Цяпер малым шукаюць гаспадароў. Блогерка, якая апублікавала ролік, сцвярджае, што мае відэа з прызнаннем жанчыны, якая і забівала жывёл. Таксама сцвярджаецца, што справай ужо займаецца міліцыя. Прыгажосць па-дзяржаўнаму. У мінскай школе нумар 173 на сценах былі размалёўкі на нацыянальную тэматыку. Там можна было пабачыць сюжэты з паэмы «Курган» Янкі Купалы і песні пра зубра Міколы Гусоўскага, партрэтныя выявы самого Гусоўскага, першадрукара Францыска Скарыны і іншыя. Цяпер жа не стала ані Купалы, ані Скарыны, ані Гусоўскага. Выявы проста зафарбавалі, і замест іх цяпер проста жоўтыя сцены. Што стала прычынай такой дзіўнай цэнзуры, не паведамляецца. Доўгія гады ў турме для псеўдасілавіка. На Зыбіцкай, галоўнай тусовачнай вуліцы Мінска, адбыўся трагікамічны інцыдэнт. Там мужчына зайшоў у адзін з бараў і упадабаў танцорку. Свае пачуцці ён вырашыў выказаць незвычайна, пачаставаўшы дзяўчыну наркотыкамі. Тая адмовілася і паскардзілася ахоўнікам, але ж кліент пачаў грубіяніць і запэўніваць, што ён сілавік і служыць у амапе. Праўда, непадалёк ад бара якраз дзяжурылі сапраўдныя амапаўцы. Яны і затрымалі дэбашыра. Аказалася, што ніякага дачынення да сілавікоў мужчына не мае. Ён звычайны іпэшнік, які цяпер стане вязнем адной з беларускіх калоній на доўгія гады, бо пры сабе ў мужчыны знайшлі рознага роду наркатычныя рэчывы, за што і завялі на яго крымінальную справу. Цяпер псеўдасілавік за кратамі ў чаканні суда. Яму пагражае тэрмін ад 6 да 15 гадоў. Прыродная анамалія ў некаторых раёнах Беларусі. Там прайшлі незвычайныя дажджы. Пасля ападкаў людзі і машыны не проста падмоклі, а яшчэ і пакрыліся карычневым брудам. Такі дождж прайшоў у Брэскай вобласці і ў Віцебскай, таксама ў Шчучынскім раёне. Але тлумачэнне гэтай анамаліі вельмі простае. Нядаўна Беларусь закранула пылавая бура, і цяпер, калі вельмі спрасціць, дождж сабраў часціны пяска з паветра і абрынуў іх на зямлю разам з вадой. Карацей, нічога страшнага, хіба толькі прыйдзецца лішні раз памыць машину. Вось такія навіны чацвярга. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки альбо дизлайки и выказывайте заўвагі ў каментарах. И, конечно, читайте нашу Ниву, глядите нашу Ниву и любите Беларусь. До сустрэчы завтра.